Наступны прыпынак. Станция Минск-Паўднёвы. Осторожно, двери зачиняются. Уважаемые пассажиры, санитарное помещение находится у першым и апошнім вагонах. При подходе до чыгуначных станций и на стоянках туалетами користаться забороняется. Станция Минск-Паўднёвы. Наступны прыпынак. Лошица. Наступны прыпынак. Лошица. Осторожно, двери зачиняются. Лошица. Наступны прыпынак. Чыгуначны. Наступны прыпынак. Чыгуначны. Осторожно, двери зачиняются. Чыгуначны. Наступны прыпынак. Станция Калядичи. Наступны прыпынак. Станция Калядичи. Осторожно, двери зачиняются. Станция Калядичи. Наступны прыпынак. Мачулішчы. Наступны прыпынак. Мачулішчы. Осторожно, двери зачиняются. Уважаемые пассажиры, не перашкаджайте один одному у час посадки и высадки. Проходьте у сярэдзіну вагона. Не загрувашвайце проходы ручной поклажей. Мачулішчы. Наступны прыпынак. Асеевка. Наступны прыпынак. Асеевка. Осторожно, двери зачиняются. Асеевка. Наступны прыпынак. Михановичи. Наступны прыпынак. Михановичи. Осторожно, двери зачиняются. Михановичи. Наступны прыпынак. Сетша. Наступны прыпынак. Сетша. Осторожно, двери зачиняются. Сетша. Наступны прыпынак. Задерка. Наступны прыпынак. Задерка. Осторожно, двери зачиняются. Задерка. Наступны прыпынак. Рыбцы. Наступны прыпынак. Рыбцы. Осторожно, двери зачиняются. Рыбцы. Наступны прыпынак. Раўнаполье. Наступны прыпынак. Раўнаполье. Осторожно, двери зачиняются. Раўнаполье. Наступны прыпынак. Станция Рудинск. Наступны прыпынак. Станция Рудинск. Осторожно, двери зачиняются. Уважаемые пассажиры, выконвайце меры асабістай маёмаснай бяспекі. Калі ў адносінах да вас здзейснены супрацьпраўныя дзеянні, або вы сталі сведкам злачынства, выпадкаў пашкоджвання вагоннай маёмасці і іншых праяў вандалізму, а таксама знайшлі пакінутыя без нагляду прадметы, або выявілі падазронных асоб, просім неадкладна паведаміць пра тое, што здарылася работнікам чыгуначнага транспарту, супрацоўнікам міліцыі ці па тэлефоне 102. Станция Рудинск. Наступны прыпынак. Новое село. Наступны прыпынак. Новое село. Осторожно, двери зачиняются. Новое село. Наступны прыпынак. Дрычин. Наступны прыпынак. Дрычин. Осторожно, двери зачиняются. Дрычин. Наступны прыпынак. Вендеж. Наступны прыпынак. Вендеж. Осторожно, двери зачиняются. Вендеж. Наступны прыпынак. Техникум. Наступны прыпынак. Техникум. Осторожно, двери зачиняются. Техникум. Наступны прыпынак. Пуховичи. Наступны прыпынак. Пуховичи. Осторожно, двери зачиняются. Пуховичи. Наступны прыпынак. Веленский.
Наступны прыпынак. Веленскі. Осторожно, двери зачиняются. Уважаемые пассажиры, у поезде забороняется проезжать без проездного документа, распивать спиртные, слабоалкогольные напои и пиво, курить, ажыццяўляць рознічны гандаль ці займацца іншай прадпрымальніцкай дзейнасцю, перавозіць рэчы, якія могуць пашкодзіць вагон ці рэчы іншых пасажыраў, а таксама вогнебяспечныя, атрутныя, лёгкаўзгаральныя, выбуховыя і іншыя небяспечныя рэчы. Невыкананне правілаў вядзе да прыцягнення к адміністрацыйнай адказнасці. Паважаныя пасажыры, нагадваем, што курэнне ў неўсталяваных месцах на тэрыторыі вакзальных комплексаў забаронена. Веленскі. Наступны прыпынак. Блужа. Наступны прыпынак. Блужа. Осторожно, двери зачиняются. Блужа. Наступны прыпынак. Майскі. Наступны прыпынак. Майскі. Осторожно, двери зачиняются. Майскі. Наступны прыпынак. Квесялоўскі. Наступны прыпынак. Квесялоўскі. Осторожно, двери зачиняются. Квесялоўскі. Наступны прыпынак. Талька. Наступны прыпынак. Талька. Осторожно, двери зачиняются. Уважаемые пассажиры, подставой для поездки з'яўляецца проездны документ. Пассажир абавязаны захоўваць яго на працягу ўсёй поездкі і прад'яўляць асобам, якія ажыццяўляюць кантроль у поезде. Дзеці ва ўзросце до 7 гадоў маюць права бясплатнага праезду. Маса ручной паклажы, якая правозіцца бясплатна, не павінна перавышаць 36 кг. Уважаемые пассажиры, наш цягнік прибывает на концевую станцию. Талька. Не забывайтесь про свои рэчы при выходе из вагонов. Пераходзьце чыгуначныя пути только ў спецыяльна вызначаных для гэтага месцах. Лакаматыўная бригада развітваецца з вами і жадае вам усяго найлепшага.